Прывітанне, сябры! З вами Яніна і гэта праект «Дзікае паляванне». Мы працягваем распавядаць пра злачынствы карнікаў у пагонах і не толькі. А ніводная пачвара не павінна застацца незаўважнай. Народная ўвага і чорная памяць – гэта адзінае, чаго яны баяцца. Сёння я працягну аповед пра здраднікаў у чорных мантіях. Пра тых, хто мусіў быць непрадузятым, браніць закон і людскую годнасць у нашай краіне, а па выніку пайшлі супраць і аднаго, і другога. Гэта нашыя недарагія і непаважаныя суддзі. Упэўнена, досвед беларускага судзейскага корпуса яшчэ будуць вывучаць гісторыкі і юрысты, як прыклад таго, як незалежную структуру, насычаную прафесіяналамі, ператварыць на мярзотны цырк. Але перад тым, як мы пачнем, я папрашу вас паставіць пад гэтым відэа падабайку, падпісацца на канал і напісаць некалькі слоў у каментарах, каб як мага больш людзей убачылі твары ворагаў беларускага народу. Таксама, калі вам падабаецца тое, што мы робім, вы можете дапамагчы нашай камандзе матэрыяльна. Спасылка для ахвяравання ў апісанні. Загадзя дзякую ўсім, хто адгукнуўся. А зараз суддзі Віцебска і Віцебскай вобласці. Сёння першым нумарам будзе Бурунов Яўген, Віцебскі абласны суд. Мацёры, дасведчаны прыслужнік карнай машыны. Судзіць палітычных больш за 10 год, прысуджаў хімію за вывешаныя БЧБ сцягі яшчэ Сергею Каваленку ў 2010 годзе. Пасля 2020-го яго талент раскрыўся напоўніцу. Ён прысудзіў 15 год калоніі супрацоўніку чыгункі, якога абвінавацілі ў падрыхтоўцы дыверсіі. 4 гады Віцебчуку за каментары ў сеціве. Таксама Бурунов даў беларусу 7,5 год па абвінавачванні ў адміністрыраванні канала «Краіна для жыцця Новополацк». І гэта здалёк не ўсе вынікі ягонай дзейнасці. Кожнаму вернецца па справах яго, і калі-небудзь будзе разгледзена і справа суддзі Бурунова. Няхай ён жыве і памятае аб гэтым. Далей Юрченко Михаил, суддзя Першамайскага раёну Віцебска. Цынічны і баязлівы служака, якому не падабаецца, калі паказваюць ягоны твар. І ён ведае, чаго яму баяцца. Бо Юрченко вынес прысуд у 9 год калоніі ўзмоцненага рэжыму Віцебчуку Сергею Думаву за налепкі і трафарэты, якімі ён расфарбоўваў будынкі. Харобры суддзя так баяўся за сябе, што забараніў нават запісваць гук падчас агалошвання прысуду. Апроч гэтага даў год і 10 месяцаў калоніі мясцоваму жыхару за абразу Лукашэнкі і Караева. Або 1,5 гады хіміі жанчыне за каментар у аднакласніках «Тварь, а на і в Афріке тварь». У бок былога кіраўніка ганавіцкага Рауса Куляшова Віталя. Што ж, усё, што пацярпелыя беларусы выказвалі ў бок Лукашэнкі, Караева і іншых пачвараў, абсалютна заслуговае і суддзя Юрченко. Ён дакладна гэта чуў і будзе чуць яшчэ доўга. Наступны кліент Зубеня Михаил, суд Віцебскага раёну. Яшчэ адзін вінцік беларускай карнай машыны, штрафаваў актывістаў яшчэ 15 год таму. Зараз спраўна адпраўляю людзей у калоніі. Самая вядомая справа – суд над актывістамі за перформансы. Мясцовыя жыхары крэатывілі і здымалі відэаролікі, дзе высмейвалі ўладу. Яны палілі дзяржаўныя газеты, разбівалі тэлевізор з партрэтам Азарёнка і рабілі пастановачныя пахаванні Лукашэнкі. І вось за такія злачынствы суддзя Зубеня прысудзіў 4 беларусам ад 2 до 6 год калоніі. Апроч гэтага дадаў год калоніі былому дэсантніку Руслану Акосцы, якога раней асудзілі ў Салігорску на 3 гады за акцыю памяці Рамана Бандарэнкі. Артыкул пра непадпарадкаванне патрабаванням адміністрацыі адзін з самых гнусных і подлых. Так у калоніі ціснуць на нязломленых, і суддзя Зубеня стаў выканаўцаў гэтага злачынства. Магу толькі пазычыць яму нязломнасці і цвёрдасці духа, калі ён будзе адказваць і за свае дзеянні. Наступная Карабліна Наталья, Першамайскі раён Віцебска. Таксама мае досвед палітычных справаў, што ёй пэўна прыгадзілася ў апошнія гады. Так, Карабліна прысудзіла 4,5 гады беларусу за тое, што ён даў пацечку міліцыянеру падчас акцыі. Также яна актыўна судзіла грамадзян за абразы ў бок міліцыянераў. Аднаму Віцебчуку Карабліна аддала 1,5 гады хіміі за каментар у інстаграме ў бок сержанта Шнявіна Віталія. Яшчэ 2 беларусам дала 2,5 гады хіміі за каментары пра вядомага даішніка Зганцевіч, Вольніча Ігара, і 1,5 гады хіміі за выразы ў бок камандзіра менскага АМАПа Балабы. Каб яна так імкнулася браніць правы збітых і пакалечаных ад дзеянняў гэтых пачвар, як яна бароніць іх пяшчотную годнасць. Але тое, што запэцканае крывёю нявінных, не адбеліць ніякімі прысудамі. Наступная суддзя Барысава Вераніка. Суд Першамайскага раёна Віцебска. Яна адметная сваімі стаханаўскімі тэмпамі ў вынясенні прысудаў па адміністратыўных справах. Барысава была гатовая судзіць людзей у свой выходны дзень.
У суботу, ажно да апаўночы, так было неабходна асудзіць 13 віцеблян на штрафы і суткі. Агулам падчас сваёй працы яна прысудзіла 230 сутак арышту. І апошняя на сёння, але не ў агульным рэйтынгу, Кіндзеева Сняжана. Суддзя Кастрычынскага раёна Віцебску. Сярод прысудаў 2,5 гады былому расійскаму міліцыянеру Андрэю Новікаву, актывісту краіны для жыцця і чальцу ініцыятыўнай групы Святланы Ціханаўскай. Дарэчы, нядаўна яго тэрмін скончыўся, па вызваленні яго перадалі ФСБ, і далейшы лёс невядомы. Таксама яна судзіла Віцебчука за выразы ў бок Лукашэнкі, Качанавай, фашыста Карпянкова і іншых гадаў. Яму не пашчасціла, бо пры вопшуку знайшлі невялікую колькасць марыхуаны. Гераічная змагарка за грамадскі парадак вынесла прысуд у 4 гады калоніі. Гэта не адзіная дэфамацыйная справа Кіндзеевай. Яна дала 1,5 гады калоніі за выраз «Паганая пачвара не можа быць царом, Люцыфер у чалавечым абліччы», сказанае ў бок лукавага. Не ведаю, што ў гэтым выразе няпраўда, але няхай гэта застанецца на сумленні суддзі Кіндзеевай ці на тым, што ад яго засталося. А пакуль гісторыя помсты. Не заўжды яна адпавядае маштабам злачынства. Напрыклад, так адбылося з Францам Шлегельбергам, які ў 1941-1942 годзе выконваў абавязкі рэйхсміністра юстыцыі. Дасведчаны юрыст, які працаваў суддзёй яшчэ з 1904 года, выкладаў права ў універсітэце Берліна. Ён не быў ідэйным нацыстам, проста плыў у фарватэры агульнай палітыкі рэйху. Да чаго гэта яго прывяло? Калі ён часова заняў пасаду выконваючага абавязкі, колькасць смяротных прысудаў рэзка вырасла. Ён распрацаваў закон для акупаванай Польшчы, па якому палякаў можна было забіваць за тое, што яны зрывалі нямецкія прапагандысцкія плакаты. Нікога не нагадвае? Таксама вядомы выпадак, калі Гітлер быў незадаволены прысудам габрэю Маркусу Люфтгасу. Яму далі 2,5 гады за спекуляцыі курынымі яйкамі. Шлегенберг, які атрымаў ліст, адразу перадаў Люфтгаса ў гестапа для экзекуцыі. Але для Гітлера Шлегенберг быў занадта мяккім, яго звольнілі, і ён спакойна жыў да канца вайны. Пасля паразы Трэцяга рэйха былы суддзя і міністр трапіў пад Нюрнбергскі працэс. У 1947 годзе, калі яму споўніўся 71 год, Шлегенберг быў асуджаны на пажыццёвы тэрмін за злачынствы супраць чалавецтва, але ў 1950 годзе быў вызвалены праз стан здароўя. Ён працягнуў публікавацца як юрыст і сканчаўся ў 1970 годзе. Мараль? Сам факт засуджання часам важней за пакаранне. Прызнанне грамадствам сваіх памылак і праца над тым, каб гэта больш не паўтаралася, дазваляе нацыі рухацца далей. Інакш можна загарнуць у старой помсце і крыўдах. Ці згодныя вы з гэтым? Пішыце ў каментарах. Дзякуй, што даглядзелі гэты ролик. З вами была Яніна і Дзікае паляванне. Да новых хуткіх сустрэч. Жыве Беларусь!